Актывісты, праваабаронцы. І літаральна праз колькі хвілін пачнецца цырымонія. А тут ёсць Алег Груздзіловіч, які рыхтуецца да сваёй анлайн-трансляцыі. Магчыма, зараз мы нешта ад яго таксама пачуем. Але сапраўднае дзейства будзе адбывацца вось на такім месцы. Нашы героі сённяшняга мерапрыемства. Добры дзень. Добрай раніцы. Всех со святом, наступающим днем, Международным днем правоў чалавека. І тут, у Менску, у памяшканні кнігарні Логвінаў пачынаецца цырымонія ўручэння ганаровых прэміяў праваабаронцам года, журналістам года і лепшай ініцыятыве па праваабарончай па намінацыях беларускай праваабарончай супольнасці. Гэтыя прэміі вручаюцца ўжо 9 гадоў, і вось сёння мы таксама будзем прысутнічаць на гэтай цырымоніі. Паводле арганізатараў, яна мусіць пачацца з хвіліны на хвіліну, але нібыта нехта спазняецца, таму не выключана, што будуць невялікія затрымкі. Ну вось, але ўжо большасць намінантаў, магчымых намінантаў, прыйшла сюда, і тут мы можам сказаць шчыра, што сярод іх ёсць карэспандэнт Радыё Свабоды Галіна Абакунчык, якая, магчыма, таксама атрымае гэтую прэмію як лепшы журналіст года ў галіне правоў чалавека. Яе вот ужо здымаюць, но пакуль невядома дакладна, хто атрымае гэтыя прэміі. Вось там на століку ляжаць ужо тры дыпломы падрыхтаваныя, і прадстаўніца праваабарончай супольнасці Таццяна Равяка рыхтуецца да гэтай цырымоніі. Нагадаю, што гэта праваабарончая прэмія называецца прэмія беларускай праваабарончай супольнасці. Яна ўручаецца за абарону правоў чалавека, і у ёй есть тры намінацыі. Гэта прэмія вручаецца праваабаронцу, журналісту і нейкай праваабарончай ініцыятыве ці чалавеку года. Так аднойчы было, калі уганаравалі праваабаронцу Валера Шчукіна асобнай прэміяй. Гэтую прэмію 9 гадоў таму пачалі вручаць ад імя праваабарончага альянсу. Праз некалькі гадоў яна стала такой больш шырокай. Да вручэння гэтай прэміі далучыліся таксама іншыя праваабарончыя арганізацыі: гэта «Вясна», гэта Беларускі хельсінкскі камітэт, Камітэт салідарнасці, Беларускі дакументацыйны цэнтр ды іншыя арганізацыі. І таксама Беларуская асацыяцыя журналістаў, якая таксама лічыць, што это вельмі важна уганараваць тых журналістаў, якія шмат робяць для прапаганды правоў чалавека, для змагання за правы чалавека ў Беларусі. Толькі што сюды прыйшлі яшчэ некалькі магчымых намінантаў. Я бачу Юлію Дарашкевіч, фотакарэспандэнта вядомага, якая калісьці ў 2000, здаецца, 12-14 годзе ўжо была ўганаравана гэтай прэміяй як фотажурналіста. Ды, дарэчы, разам з ёй гэтую прэмію атрымаў фотакарэспандэнт Радыё Свабода Уладзь Грыдзін. Вось, ну, сёння яна таксама тут. Юлія, можна да вас? А вот Юля от нас хаваецца, но мы все ж таки с ней поговорим. Юля, прабачце, мы же в эфире, нас уже презентовали. Но вы пришли сюда не першы раз. А я ведаю, что вы уже были уганараваны гэтай прэміяй. Так, нагадайце, калі ласка, калі это было і за што вы тады атрымалі прэмію? Так, я атрымлівала аднойчы ўжо праваабарончую прэмію, не памятаю, якім годзе, на жаль. 2013 или 14? Напэўна, так. Дагэтуль захоўваю фотаздымак з вамі, дзе вы мне ўручаеце кветкі. Серьезно, так было, да. І разам з вамі быў уганараваны таксама Уладзь Грыдзін, так, наш фотакарэспандэнт. Да? Но это, я бы памятаю, былі падзеі такія вельмі трывожныя, цікавыя, калі пасля 2011 году ці падчас гэтага году вось былі такія шматлікія разгоны на плошчы, на всякіх акцыяў, у тым ліку вас затрымлівалі тады падчас разгону пікету каля вакзала чыгуначного, так? Так. І вы тады, здаецца, прасядзелі нейкі час у пастарунку? Ну, было некалькі разоў, калі я сидела ў пастарунку, так. Ну, з тых часоў я ведаю, што вы ўжо крыху адышлі ад Фотажурналістыкі, да, ці заняліся яшчэ іншымі галінамі абароны правоў чалавека, так? Дзе вы зараз? Ну, не зусім, можа быць, у сферы абароны правоў чалавека. Я зараз працую ў якасці культурнай менеджеркі і кірую праектамі, якія звязаны з адукацыяй у галіне фотажурналістыкі, напрыклад, мы маем фотакурс, фотапрэмію, галерэю. Пойдзем туды, бачыце? Пойдзем, так. Так, дзякую вам. Так, ну вось тут адбываюцца далейшыя падзеі. Вот Таццяна Равека пачала цырымонію. Мы зараз да яе наблізімся і паслухаем, што яна кажа. Мы уганароўваем нашых калег, гэта праваабаронцы, журналісты, якія на працягу 2017 года зрабілі яскравы, яркі, значны уклад у праваабарончую дзейнасць. Журналісты, якія асвятлялі і праваабарончую тэматыку, праблемы, звязаныя з правамі чалавека, з вырашэннем правоў чалавека. А таксама мы уганароўваем сёння і людзей, якія змаглі вакол сябе аб'яднаць іншых людзей дзеля вырашэння вельмі вострай, балючай, вельмі актуальнай праблемы. Але перш чым перайсці вот да непасрэдна самой вот гэтай працэдуры узнагароджання лаўрэатаў праваабарончай прэміі 2017 года, я хацела б усіх нас павіншаваць з надыходзячым нашым такім прафесійным святам, ды ўвогуле святам, якое датычыць кожнага чалавека, сусветным днём правоў чалавека. Дзень 10 снежня ў гэтым годзе прыпадае на нядзелю, і мы вырашылі усе 3 дні, сёння, заўтра, паслязаўтра, адзначаць гэтае свята, чакаць гэтае свята разам, адзначаць нашыя дасягненні таксама ў гонар гэтага свята і той вялікай і высокай ідэі, якая аб'ядноўвае ўсіх нас у праваабарончую супольнасць Беларусі. Праваабарончая прэмія ўручаецца ў гэтым годзе ўжо ў дзевяты раз. Яна была заснавана ў 2008 годзе праваабарончым альянсам, а з 2011 года гэтая прэмія ўжо аб'яднала праваабаронцаў усёй Беларусі. Яна лічыцца прэміяй ад праваабарончай супольнасці. Існуе такая працэдура, якім чынам вылучаюцца намінанты, як потым ідзе за іх галасаванне. І гэта такі працэс, у якім ёсць такая інтрыга, таму што у кожнага ў нас ёсць ну, сваё бачанне дасягненняў нашых калегаў. Кагосьці мы бачым больш, кагосьці бачым менш, але ў выніку галасавання, у якім прынялі удзел 27 арганізацый Беларусі, праваабарончых арганізацый, якія маюць у сваёй дзейнасці праваабарончую кампаненту, сёння мы называем лаўрэатаў так, як палічыла гэта праваабарончая супольнасць Беларусі. Я зараз, бачыце, Нагадаю, гэта Радыё Свабода. Мы вядзем наўпроставы рэпартаж з уручэння ганаровых прэмій праваабаронцаў. Што зрабіў гэты чалавек? Таццяна Равяка, кіраўнік Беларускага дому праваабарончых дому правоў чалавека імя Зводскага, зачытвае вось першых намінантаў. Гэта праваабаронца году. Кіравала працэсам і непасрэдна прымала ўдзел у распрацоўцы і прасоўванні прынцыпы дзейнасці беларускіх праваабаронцаў. За гэты час праект дакумента быў абмеркаваны з праваабаронцамі з усіх рэгіёнаў Беларусі, якія прадстаўлялі больш чым 20 праваабарончых арганізацый. У кастрычніку 17 года прынцыпы былі прэзентаваны на чацвёртым праваабарончым форуме ў Вільні. На дадзены момант да іх далучыліся 22 арганізацыі. На працягу 18 гадоў гэты чалавек. Аказвае дапамогу сем'ям зніклых беларускіх палітыкаў, задзейнічае пры гэтым усе нацыянальныя і міжнародныя механізмы абароны. Адным з найбольш значных яе дасягненняў у 17 годзе з'яўляецца праца з кейсамі ў Камітэце па правах чалавека ААН Ульяны Захаранкі «Права на жыццё» і прызнанне Юрыя Захаранкі памерлым і станоўчае рашэнне камітэта па справе Ульяна і Алена Захаранкі супраць Рэспублікі Беларусь. Яна аўтар ідэі стварэння і рэжысёр дакументальнага фільма «Банда» пра лёс выкрадзеных апанентаў уладаў. Вялікая частка яе працы прысвечана праблеме беларускіх палітычных зняволеных. Пад кіраўніцтвам гэтага чалавека Беларускі дакументацыйны цэнтр стварыў праваабарончую карпаратыўную базу дадзеных «Памятаем», больш за 35 тысяч дакументаў, з мэтай далейшай рэабілітацыі і ўзнаўлення парушаных правоў грамадзян і правядзення люстрацыі. Лаўрэат прэміі ад праваабарончай супольнасці у 2017 годзе, праваабаронца года Раіса Міхайлоўская. Рада вас вітаць, Раіса. Па нашай Ну, вось толькі што Таццяна Равяка абвясціла намінанта лаўрэата года прэміі сярод праваабаронцаў. Гэта Раіса Міхайлоўская, старшыня Беларускага дакументацыйнага цэнтру. А ўручае ўзнагароду Сяргей Драздоўскі, які ў мінулым годзе атрымаў гэту ж прэмію. А мы так паразмаўляем. Дзякую. Раіса, вельмі натхнёна хачу ўручыць вам гэты букет і гэты, як это называть, дыплом. Мне вельмі ўдзячны сітуацыі за тое, што менавіта вам вручаю гэты дыплом і гэты лаўрэацтва, таму што для мяне гэта было вельмі, вельмі вялікай павагай. Весь год адчуваў такі нейкі ціск на сябе з таго, што нашу такі вялікі давер сваіх калегаў. Таму з вялікай пашанай перадаю вам гэта. І ад сябе хачу зрабіць нейкі. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут у нас коцікі бегаюць па падлозе. Невялікі падарунак. Сяргей Драздоўскі кіруе офісам правоў людзей з інваліднасцю. Ну, ён шмат змагаецца за правы інвалідаў у Беларусі. Я так думаю, у барацьбе за правы чалавека вельмі, вельмі важна, каб быў добры тыл. І гэты, ну, не ведаю хто, і ён дапаможа. Так. Сяргей уручыў свой асабісты падарунак Раісе Міхайлоўскай. Ну і нагадаю, Раіса Міхайлоўская — намінант прэміі правоў чалавека ў галіне праваабаронцаў. Мне вот иногда в своей жизни кажется, что мы живем в очень плохое время. Казалось. И что права человека, свободы – это все пустой звук для многих наших граждан, для государства, и они нарушаются, и никому до этого дела нет. Что реализоваться нам сложно в это время. Но сейчас я думаю по-другому. Мы действительно живем не потому, что сегодня происходит это награждение. Мы действительно живем в очень интересное время. И события, которые происходят, они очень интересные и знаковые. И нам нужно только не лениться и ставить где-то для себя зарубки, птички, собирать и документы, и материалы. И вокруг столько интересных людей, и которые сделали очень много вообще для Беларуси. И мне тоже есть что рассказать даже в своей вот правозащитной жизни. И на вопрос, где ты был, когда что-то случилось вот в Беларуси такое знаковое, я могу много тоже рассказать, потому что вот в следующем году у меня будет 20 лет правозащитной деятельности. И в масштабах истории, может быть, это и мало, но для нас, живущих здесь, это, наверное, уже много. Ну, а самое главное, это, конечно, люди, без которых бы все было не так. Для меня знаковыми являются, например, Марек Новицкий, польский правозащитник, диссидент, который отдал много сил, много своего опыта белорусским правозащитникам. Это Ирина Козулина, с которой я тоже работала. Это для меня тоже образец человеческой верности, преданности, бескомпромиссности. Это Борис Игоревич Звозков, который одобрил мою идею создания документационного центра сбора документов о нарушениях прав человека. Это, можно сказать, было такое последнее его добро. Ну и, конечно же, все вы, мои коллеги, правозащитники, с которыми я работаю. И мне действительно очень приятно, что меня уважают и мой труд таким образом оценен. Я думаю, что эта премия, ну, прежде всего, конечно, за мой вклад в развитие правозащитного движения в Беларуси. Я надеюсь, что моя работа в этом отношении будет продолжаться, в этом направлении. Я много времени уделяю вместе, конечно, безусловно, вместе с моей великолепной командой, с Белорусским документационным центром, делам исчезнувших политиков. Вот совсем недавно я приехала, вчера, недавно это вчера, из Чехии, где в 7-й стране мира был показан документальный фильм «Банда». В свое время тоже много пришлось сил и физических, и моральных, и душевных отдать этому фильму. Но меня радует, что идет отдача, что темой Беларуси интересуются во всем мире. И что вот эта вот тема политических исчезновений, в частности, поднята на высокий уровень. И, как мне вот люди говорили на чешском показе, они не знают русского, они только чешские субтитры, и все равно вот как-то доходит до людей вот сам этот фильм. Подошел мужчина и говорит, показывает, ой, прямо у меня мурашки по телу. Ну, это многого стоит, конечно, просто ради этого действительно вот эти лишения, которые бывают, к сожалению, в нашей правозащитной работе, они имеют какой-то смысл. Наверное, уже много говорю. Нагадаю, это была Раіса Міхайлоўская, она лауреат прэміі Беларускай праваабарончай супольнасці ў намінацыі «Праваабаронца года». І нагадаю, это Радыё Свабода, мы вядзем наўпроставы рэпартаж з уручэння гэтых прэміяў за 2017 год. Таццяна Равяка працягвае цырымонію, і яна зараз агалосіць лаўрэата прэміі за журналістыку. Беларускай службы Радыё Свабода, адна з самых вопытных рэпарцёраў краіны. Асвятляе пытанне правоў чалавека і робіць гэта прафесійна на працягу многіх гадоў, што мае вялікі ўплыў на інфармаванне грамадства і вырашэнне праблем у галіне правоў чалавека. Гэты чалавек заўсёды прысутнічае там, дзе адбываюцца грамадска значныя падзеі. Неаднаразова пераследавалася за сваю прафесійную дзейнасць. Увесну 17-го года за асвятленне маршу супраць дэкрэту нумар 3 у Воршы была затрымана, пакарана штрафам, а затым пазбаўлена акрэдытацыі. Галіна Абакунчык. Мы чулі все, што толькі што прагучала імя карэспандэнткі Радыё Свабоды Галіны Абакунчык, якая перамагла ў намінацыі «Журналіст году». Журналіста года 2016 папярэдняга года Зміцер Дрозд, для таго, каб ён перадаў вам узнагароду ад праваабаронцаў. Это такая традыцыя, гэтыя прэміі ўручаюць папярэднія лаўрэаты. Зміцер, не ўсё табе, зараз перадай. Хочу начать с того, что когда вот мы все собираемся, вот активисты, кто-то, кто занимается или правозащитой, или какой-то деятельностью, мы все всегда смеемся, что у нас или все сидели, кто за столом, все уже сидели, или по уголовным, или по Зміцер Дрозд был палітвязень, таксама журналіст, пісьменнік. В любом случае все были под судом. И, ну, ладно, для активиста жизнь кажется такая, ну, предсказуемая, но в Беларуси не застрахован ни правозащитник, ни наблюдатель, что, чему пример были, в принципе, все мы 25 марта, когда 50 наблюдателей попались и провели этот замечательный день в РОВД. И Татьяна тоже пример, когда провела его, тоже была задержана за свою правозащитную деятельность. Ну, казалось бы, что же, ну, журналисты, ну, во всем мире журналист — это человек неприкасаемый, человек, который охраняется всем возможным, то есть человек, который выполняет свою работу. Но в Беларуси, как вы видите, не только, к сожалению, фрилансеры, которые как бы действительно человек свободный, ни на кого, ну, и люди таких знаменитых, всемирно известных СМИ, как «Радио Свобода», с аккредитацией, со всеми удостоверениями, не защищены ни от чего. То есть они попадаются, они проводят вечер и ночью в РУВД. Да, то есть это действительно, понимаете, вот, можно попасться один раз, но чтобы прийти потом второй раз и исполнять свои обязанности, зная, что ты не защищен, это действительно нужно мужество, и для женщин это. Нагадаю, Зміцер Дрозд расказвае пра мітынг у Оршы, дзе Галіна Вакунчык вяла наўпроставы рэпартаж, а пасля гэтага рэпартажу была затрымана міліцыяй, адбыла ноч у пастарунку. Дарагія сябры, хачу шчыра падзякаваць усім, хто вылучаў мяне на гэту прэмію, хто галасаваў, хто тут сёння прысутнічае. Сказала правильно спадарня Тацяна Рывяка, што гэта вельмі важна згледжанне салідарнасці паміж намі. Бо без салідарнасці ў гэтым свеце вельмі цяжка працаваць і праваабаронцам, і журналістам, і грамадскім актывістам. Я хачу сказаць, што гэтая прэмія, яна цалкам была бы адпаведна перададзена любому іншаму, вельмі многім іншым журналістам, якія працуюць у недзяржаўных медыа, якія цягам году асвятлялі ўсе гэтыя надзвычайныя падзеі, якія адбываліся. Бо все мы працуем у, я б сказала, бесчалавечных умовах закону, што тычыцца журналістаў, і прамых парушэнняў закону. І вот без этой солідарнай падтрымкі вельмі складана. Што б яшчэ хацела сказаць, што я вельмі спадзяюся, не проста спадзяюся, упэўнена, што усе мы, вот грамадзянская супольнасць, і журналісты, праваабаронцы, грамадскія актывісты, мы недарэмна працуем. Мы усе набліжаем той час, калі чалавек, яго каштоўнасць у краіне будзе галоўным. Галоўная каштоўнасць краіны — чалавек, так, як это мусіць быць, а не на словах. Што законы будуць законамі, правы чалавека правамі чалавека. І што нельга спыніць час, нельга спыніць гісторыю, она ніколі не вярталася, хоць як тут не намагаюцца это зрабіць, она заўсёды рухалася наперад. Но свабода, яна, як я ўжо тут сёння гаварыла, яшчэ раз скажу, вот для мяне это такі, ну, што ли, тэзіс жыццёвы. Свабода, она ўнутры нас. Так казаў адзін польскі святар, капелан Салідарнасці Ежы Папялушка. Дзе тыя польскія камуністы? А свабода ў Польшы ёсць. Я ўпэўнена, што тое ж самае будзе ў Беларусі. Жыве Беларусь! Вось Галіна Абакунчык атрымала прэмію Беларускай праваабарончай супольнасці ў намінацыі «Журналіст году», а Тацяна Равяка пераходзіць да ўручэння трэцяй прэміі. Года на нас пакінулі вялікае ўражанне, вялікі ўплыў і, конечно, прымусілі нас вельмі моцна мабілізавацца. Увесну была створана арганізаваная, як і заўсёды, вот все, што яно робіць, оно не робіцца вот неяк стыхійна. Ёсць людзі, якія могуць гэта зрабіць, якія могуць з ідэі перайсці да рэальных дзеянняў. І кампанія года ў гэтым годзе менавіта такая. Гэтая кампанія ўзнікла як рэакцыя на масавыя рэпрэсіі весны 17 года з мэтай аказання дапамогі. Нагадаю, Радыё Свабода вядзе трансляцыю з уручэння прэміяў праваабаронцаў. І зараз Тацяна Равяка агалосіць намінанта ў галіне «Падзея года». Кампанія дапамагла знізіць узровень напружанасці ў сувязі з масавасцю рэпрэсій, мела значны ўплыў на прыцягненне ўвагі шырокіх колаў насельніцтва да праблемы парушэння асноўных правоў чалавека ў Беларусі. Яна спрыяла кансалідацыі праваабарончай супольнасці, а таксама ўключэнню нераўнадушных грамадзян у сумесную грамадскую дзейнасць. Дадзеная кампанія атрымала шырокую падтрымку сярод грамадзянаў, якія ўласнымі сродкамі змаглі падтрымаць тых, што стаў ахвяраў дзяржаўнага гвалту пасля сакавіцкіх акцый пратэстаў. Кампанія Buy Help. І я зараз запрашаю сюды Юлію Дарашкевіч, адну з ініцыятарак гэтай кампаніі. Нагадаю, ініцыявалі яе і трымалі сувязь з усімі нераўнадушнымі грамадзянамі як Беларусі, так і беларусамі замежжа, можа быць, яшчэ з нераўнадушнымі людзьмі, якія ёсць у гэтым свеце. Юлія Дарашкевіч, Андрэй Стрыжак і Аляксей Лявончык, ініцыятары кампаніі Buy Help. А зараз за ўсіх атрымае ўзнагароду прысутная тут Юлія Дарашкевіч. Гэтую ўзнагароду я папрашу перадаць кампаніі Тамару Сідарэнка, якая прадстаўляе Тамара Сідарэнка, арганізацыю вядомы «Салідарнасць», адвакат якая беларускі, уручае ў гэтыя прэмію цяжкія часы вельмі кампаніі цесна Buy Help. каардынавала сваю працу Яе прадстаўніку з Юліі Дарашкевіч. разам з праваабарончым цэнтрам «Вясна», з ініцыятывай Buy Help. І, конечно, Тамара, гэта адзін з першых лаўрэатаў прэміі праваабаронца года ад праваабарончай супольнасці. Перадаю вам слова, Тамара. Кампанія Buy Help узнікла як ініцыятыва грамадская на рэпрэсіі пасля 25 сакавіка. Уже здесь выступивших, говорил о солидарности. Совершенно правильно. Без этого просто невозможно было бы существовать ни одному человеческому сообществу, и тем более таким организациям, которые, так сказать, которых не очень любит государство. И не обязательно организации, а когда люди друг другу оказывают помощь, это, ну, дорогого стоит. Без этого бы ничего не было возможно. Без этого бы действительно люди, ну, не имели того морального духа, той моральной стойкости, с которой они идут ну, на акции, понимая, что могут потерпеть и очень серьезно, не только они, а их семьи, и близкие, и другие люди. Хотелось бы, конечно, чтобы человеческая солидарность проявлялась как-то в других направлениях. Дом построить, помочь ребенка поднять, там, или многодетным семьям помочь. Но, увы, реалии таковы, что наши моральные, материальные и другие ресурсы идут чаще всего на то, чтобы помочь лицам, которые пострадали от насилия, от репрессий государства. Причем чаще всего и, в общем-то, в большей степени практически, это необоснованные репрессии, незаконные репрессии. Но такова у нас нынче действительность. И, ну, что тут говорить? Солидарность, ну, много не скажешь. Что бы ты ни сказал, это все равно будет мало. Ну, об этой человеческой такой стороне. И очень приятно, что есть люди, которые так живо реагируют. Ну и, конечно, очень рада, что я могу не только это сказать, но и вот чужими букетами. Вось Тамара Сідарэнка ўручае букет і дыплом Юліі Дарашкевіч. Юлія Дарашкевіч шмат працавала як фотажурналіст пасля падзей 2010 году, а цяпер займаецца культурніцкімі праектамі. Дзякуй усім праваабаронцам. І я хацела бы сказаць, што дзелю зараз гэтую прэмію не толькі са сваімі калегамі, з Лёшай Лявончыкам, Андрэем Стрыжаком. Я дзелю гэтую прэмію зараз з усімі тысячамі і тысячамі людзей, якія з розных куткоў Беларусі, з розных краінаў, наша дыяспора, якія дапамаглі ўзняць гэтую хвалю салідарнасці, якія падтрымалі гэтую салідарнасць, якія заклалі, напэўна, чарговую цаглінку ў падмурак нашай грамадзянскай супольнасці. Дзякую усім гэтым людзям і дзякую вам. Дзякую. Гэта была Юлія Дарашкевіч. Я б хацела, Нагадаю, мы лаўрэаты, можа быць, вы Радыё разам Свабода вядзе наўпросты рэпартаж а потым мы з уручэння прэміі. Толькі што ўжо адбыліся это ўручэнне, і вось усе намінанты на запрашэнне Таццяны Рэвякі выходзяць для агульнага фотаздымку. Я яшчэ колькі слова скажу пра кампанію Buy Help. Яны сабралі больш за 60 тысяч даляраў на дапамогу тым, хто быў рэпрэсаваны падчас падзей 25 сакавіка ў Беларусі, 26. Тады было некалькі соцень чалавек затрымана. І яны збіралі грошы, дапамагалі этим людзям і наўпростава, і матэрыяльна, і праз адбарону адвакацкую. Людзей, якія у Упісалі свае імёны ў гісторыю не толькі праваабарончага руху, а ў гісторыю Беларусі. І давайце разам з імі мы раздзелім гэтую радасць. У нас ёсць торт і у нас ёсць гарбата, якую, праўда, трэба. Збольшага цырымонія завершана, но мы зараз паспрабуем спыніць усё ж такі нашых лаўрэатаў і пагаварыць з кожным з іх. Ну, найперш, відаць, з Галінай Бакунчык, нашай калегай. Мы вельмі рады, што яна. Галя, мы с тебе, конечно же, да цябе першай падыходзім. Галя. Галя, скажы колькі слоў для эфіру Радыё Свабода. Ты столькі разоў цягам году вяла прамыя эфіры для Радыё Свабоды. Зараз ты як чалавек такой звяртаюсь па каментар. Што ты скажаш, што ты адчуваеш зараз? Мы вельмі рады за цябе, а што ты адчуваеш? Ну, што я адчуваю? Натуральна, што прыемна, неспадзявана, прыемна. Ну, і як я ўжо сёння казала, калі у выніку заўважаюць твою працу, то это важно. Не толькі, сёння казалі, творчы бок важны ў працы журналіста, але важны і пачуццё таго, што ты недарэмна працуеш, што гэта нейкі мае ўплыў на тыя ж усталяванне тых жа правоў, свабодаў. Ну, як праява салідарнасці, да, ты казала? Так, і это самое А вот важное. Можна цябе спытаю вот пра што? А ці ёсць такое адчуванне, ну, нейкага рэваншу? Вот памятаеш, тады з Оршы я вёз цябе на аўтамабілі, да, і мы з табой разважалі, і мы разважалі, чаму вот менавіта цябе, чаму, за што, бо у цябе акрэдытацыя, ты нічога не парушала, і ўвогуле затрыманне адбылося пасля, уже пасля самой акцыі. І вось так і для цябе, відаць, загадка, і для мяне загадка, но ці ёсць усё ж такі вот нейкі рэванш тым, хто вот это зрабіў? Вот ты, кстати, как бы отказала этой премии этим людям? Вы знаете, я неяк пра гэта не думаю зусім. Гэта іхнія клопаты, тое, што адбылося, што яны рабілі, хай яны над гэтым разважаюць. Я это фактычна забыла, але чаму так адбылося? Я думаю, мне як бы далі такі ацэнку гэтаму людзі, наша кола, якія разумеюць, што адбываецца. Яны мне адразу далі ацэнку, што гэта была расплата за Курапаты. У Курапатах я стаяла ад першага дня, ад моманту усталявання першых намётаў. Фактычна штодня былі моманты, калі я там адна заставалася з журналістаў, і вот эти все машины, все эти рабочие, все эти супрацоўнікі спецслужбаў стаялі і не адважваліся этих хлопцаў ну, сілавыя нейкія сродкі прымяняць. І пра гэта Зміцер Дашкевіч казаў на адным з мітынгаў, што вось такім чынам яны трымаліся дзякуючы маёй падтрымцы. Ну і вот гэта як бы сталася такім раздражняльнікам моцным, я так разумею. Так, я згоден Больше з ні з чым не звязваю, бо Так, ты моя бліскуча праца тады больш за працавала. 25 гадоў, я працую больш за 20 гадоў уже, каля 25, напэўна, у гэтых же самых умовах, з гэтых же самых, як бы, ну, з таким же самым прафесійным падыходам. Ну, это хіба вот такі вот уже, як бы, рэванш іхні, а не мой. Хутчэй за ўсё. Да, ну, тым не менш, вот я нагадаю, што на выніковым мітынгу, калі ўжо было вядома, што будаўнікі сыходзяць з Курапатаў і пратэстоўцы учынілі вялікі мітынг там, то гучала на весь мітынг твоё прозвішча. Так. Дзякуй. Дзякуй яшчэ раз. Віншуем цябе яшчэ раз, дзякуй Галя. вялікі, вельмі А мы прыемна, паспрабуем падысці да іншых кандыдатаў, да іншых, прабачце, лаўрэатаў гэтай прэміі. Так, хто у нас дзе? Відаць, яны вось там. Там ёсць Юля, да, Юля, да, Юля Дарашкевич. Юля, можно мы еще раз за вас далучымся? Калі ласка, уделите нам хвилиночку внимания. Тут Тамара Сергей, праваабаронца, і так, іншыя людзі. Ну, якія вы пачуцці зараз атрымліваеце? І ці спыняеце вы вот эту дзейнасць па дапамозе, ну, ахвярам палітычных рэпрэсій, як было пасля 25-го? Ну, я вельмі рада, што мы атрымалі гэтую прэмію. Гэта, ну, сапраўды это магчымасць для нас сказаць дзякую яшчэ раз усім тым людзям, якія ахвяравалі грошы, якія дапамагалі, якія звязваліся з сем'ямі. Как бы мы шчыра ўсім удзячны, і вось гэта прэмія, яна для іх, як я ўжо казала. І мы з Лёшай, з Андрэем размаўлялі пра тое, што, канешне, гэта цудоўная для нас база на будучыню, не дай бог, канешне, калі гэта спатрэбіцца яшчэ раз, але я думаю, што мы можам скарыстоўваць ByHelp для іншых кампаній салідарнасці, калі яны спатрэбяцца. То есть пакуль кампанія згорнутая, но вот этот опыт назапашаны может пригодиться в любой момент, так? А вы думаете, такие моменты еще будут вяртацца в Беларусь? Не хотелось бы, конечно, спадзяюся, што не, але мы будзем гатовыя да ўсяго. Юлія, дзякую вам і вам творчых поспехаў таксама. Да пабачэння. Так, і у нас еще есть третий номинант, мы зараз яе пашукаем. А дзе наш трэці намінант? Ці чакана для вас гэта была ўзнагарода і што вы адчуваеце? Праваабаронцы працуюць з тымі праблемамі, якія Так, а дзе Раіса? А, вось яна, так. Бачыце, не заўважыў Раісу, яна дае каментар якраз Радыё Рацыя, таму мы крыху пачакаем. Зміцер, можна да вас звярнуцца? Вы таксама ж былі намінантам, так? Якраз мінулым годам, так? Лаўрэат. Што для вас гэта прэмія? Вы, звычайна, ужо літаратурныя прэміі атрымліваеце. Вот нядаўна вас можна павіншаваць з прэміяй. Учора якраз, да, вы атрымалі прэмію. Давайце павернемся. Вот мы тут вас пішам. Вот, глядзіце, вот наша камера. Вот вы учора атрымалі прэмію імя Аляхновіча, да, гэта таксама прэмія Радыё Свабода, дарэчы. Да. Ну, а вот эта праваабарончая прэмія, што для вас? Вы пачыналі ж як палітвязень, так? Вы видите, что у нас в нашей стране политвязни пользуются большим уважением, и они могут сделать даже определенную карьеру во многих областях, не только в правозащитной, но и в литературной. Поэтому для меня вот этот какой-то совсем маленький по сравнению с другими отсидка стала хорошим трамплином. Вот это в Белорусском документационном центре, есть там материалы про вас? Конечно, я пришел сразу первым делом, что как вот мы познакомились с Раисой Михайловской, которая сегодня стала лауреатом, она позвонила мне, сказала, что у нас есть такая замечательная база, мы собираем документы про всех политзаключенных, про административные, про уголовные дела. Дима, дай нам вот эти документы. И я бы, может быть, даже действительно, если бы не этот толчок, я бы не заинтересовался. Я написал заявление, сходил в суд, полностью перефотографировал все 7 томов этого дела, где было... Как вы думаете, когда будут запатрабаваны эти документы? Почему я делаю? Эти документы уже сейчас, они вошли в книгу, они интересны, потому что в этих документах есть допросы, обыски, видно, как все это дело состряпано, то есть, что видно, как работает следствие. Они интересны, их читают, кто что сказал, то есть даже кто как, к счастью, у меня все. Мы зараз падыдзем да Раісы Міхайлоўскай. Раіса, яшчэ раз віншуем вас з намінацыяй, з лаўрэацтвам. І скажыце некалькі слоў, што вы зараз адчуваеце. Вы, в принципе, выканалі шмат, но, может быть, нешта хочаце дадаць. Дадаць, я, вы знаете, конечно, когда там стоишь, то волнуешься. И я не поблагодарила всех своих коллег-правозащитников, все-таки это мнение большого количества организаций. И я даже удивлена, что такого большого количества организаций, что моя деятельность замечена и отмечена. И, конечно, это и приятно, и я благодарна им за это. Скажите, вот только что мы размаўлялі с Дмитром Дроздом, да, и он кажа, што вось дакументы, якія вы збіраеце, яны ўжо запатрабаваныя. Патлумачце, будзь ласка, каму яны патрэбны? Мы ведь, вы знаете, что, когда начинали, думали, что мы будем собирать только документы. И архив такие на будущее, да? Архив, да, для люстрации, для реабилитации после смены власти и так далее. Но на самом деле действительно очень важно и очень нужно существование этой базы данных. И если сначала и задумывалась она как правозащитный такой корпоративный архив, и задумывалась она, с такой целью. Но и первоначально, может быть, кто-то и настороженно к этому относился, как это я отдам документы какой-то организации и почему именно им. Вот. Но сейчас какая-то такая хорошая тенденция пошла, что многие правозащитники приносят свои документы, которые у них хранились где-то годами в шкафах, в каких-то архивах, компьютерах, и для того, чтобы они разместились в нашу базу данных. Во-первых, ведь на основании этих документов формируются реестры. Реестры жертв нарушений прав человека и реестры лиц, которые причастны к политическим преследованиям. И это обнародуется. И из этого тоже, это уже. То бок это не только история, это еще и вот непосредственно какая-то борьба людей с этими репрессиями. Конечно, конечно. И большая воспитательная функция, и я бы сказала, даже предупредительная функция. Если чиновник понимает, что он действует не по закону, если он нарушает права человека, у него есть большой риск попасть в наши реестры. А что, есть такие списки чиновников, которые порушают права людей? Конечно. На нашем сайте все это размещено и находится. И мы вот раз в полгода мы пополняем, обновляем вот эти вот реестры. К концу года произойдет очередное обновление реестров и пополнение. И, например, для чего нужны документы, допустим, в наше время? Дела в Комитет по правам человека. Ведь там нужно, когда составляешь дело в Комитет по правам человека, там нужно расписать, что ты исчерпал все национальные способы защиты. А это. Ясно. А сколько белорусов теперь вот завернулись в Комитет прав человека? Вам думать, Ой, много. Во всяком случае, вот первоначально наша организация, как бы это не приоритетная тема, но по тем... Это десятки, так? Да, это сотни, это уже более... Сотни, да. Да, это уже сотни, причем, приходят уже результаты. Правда, жаль, что это долго. Белорусские улады же не звертают на это уваги. Да, к сожалению, они говорят, что это решение комитета. И в чем плен этих зворотов? Ну, вы знаете что, чем больше людей будет обращаться, во-первых, это престиж государства. Престиж и... Это страты престижа державы. Да, в том-то и дело, что это страты престижа, что большее количество людей обращаются, комитет принимает свои решения, причем... И вы отчуваете, что нервуется наша держава за этих зворотов? Конечно, конечно, конечно. Скажите, а технологично, вот як, мне цікавить, як захоўваюцца эти документы? То есть у вас есть некий покой, куда складываются течки с паперами, есть сайт, вот что отбывается? С самого начала, когда мы задумывались над методологией создания этой базы данных, мы решили, мир сейчас такой современный, мы не будем собирать бумажные документы. Во-первых, у вас все переводится в электронику, да, и так далее. Все это цифруется, и все сохраняется, и делаются копии, все это сохраняется далеко в облаках с самыми современными способами. Ну, поспехов вам великий. Добрый. И еще раз вас віншуем с этой премией. Дякую великий. Нагадаю, это Радио Свобода, мы ведем наўпроставы репортаж с церемонии, якая уже закончилась, но мы еще тут притягиваем репортаж. Тут только что была уручены премии белорусской правоабарончай супольнасці, традиционные годовые премии по трех номинациях: правоабаронца года, журналист года, Украина правоў человека и падзея года, акция года. Пераможцамі стали у номинации правоабаронца года Раиса Михайловская, мы только что с ней размаўлялі, яна кіраўніца Беларускага дакументацыйнага цэнтру. У номинации журналист года перамогу атрымала, дыплом атрымала Галина Бакунчык, карэспандэнтка Радыё Свабода. І трэці дыплом быў уручаны кампаніі BY Help, якая вызначылася велізарнай дапамогай ахвярам рэпрэсій на 25-26 сакавіка. Яны сабралі шмат грошай і дапамагалі людзям, нанімалі адвакатаў, аказвалі іншую дапамогу. Гэта кампанія пакуль, как бы я вот сказала Юлія Дарашкевич, часова спыніла сваю дзейнасць, бо такая аднаразовая кампанія, але яе досвед, вот про это казала Татьяна Равяка падчас вручэння дыплому, вельмі важны для беларускай і праваабарончай супольнасці, і для беларускай грамадства, бо это такая ініцыятыва, прыклад таго, як можна дапамагаць людзям, якія патрапілі пад рэпрэсіі. Беларускіх уладаў, бо бываюць такія выпадкі, бываюць такія падзеі, якія, ну, просто вадападам сыпяцца эти рэпрэсіі, трэба нешта рабіць, і звычайным праваабаронцам просто не хапала для этой працы і сілаў, і рэсурсаў, і часу, і вось далучыліся і грамадзяне. Так, калі ласка, Александр. Это вядомы журналіст Александр Тамкович, ён прысутнічаў на этой цырымоніі. Але сыходзіць, вось тортик ён есці не стал. Тут зараз будзе такая вот ужо для гасцей. Так, да, тут уже заканчивается эта церемония, и зараз люди перайдуць да пачастункаў, а мы заканчиваем нашу трансляцию. Нагадаю, с вами был Олег Груздзілович. Это была трансляция с кнігарні Логвінаў, где адбылася цырымонія ўручэння штогадовых прэміяў за правы чалавека беларускай супольнасці праваабаронцаў. Я так упорно стою, жду вас, чтобы дать комментарий и обратиться к. Да.